Чаму спецслужбы схапілі памочніка Лукашэнкі? Якія новыя правілы з'явіліся для чыноўнікаў і сілавікоў? І што ўлады прыдумалі для беларускіх стаматолагаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сілавікі затрымалі былога міністра. Гаворка пра Ігора Брыло, які апошнія 1,5 года быў міністрам сельскай гаспадаркі. Улетку Лукашенко перавёў яго на пасаду свайго памочніка па Віцебскай вобласці, і цяпер Брыло аказаўся ў СІЗА КДБ. У прынцыпе, Брыло цяжка назваць публічным ці вельмі запамінальным чыноўнікам. Адзначыўся ён хіба двума момантамі. Першы – гэта знешнасць, яркія гальштукі і нехарактэрная для беларускіх чыноўнікаў бародка. А другі – яго спрэчка з Лукашенком, калі Брыло не стаў мочкі ківаць, а паспрабаваў данесці да Лукашэнкі свае думкі. Праўда, не тое, каб атрымалася вельмі паспяхова. Я что, затормозил какой-то процесс? Я не понимаю, зачем вы ломаете нынешнюю систему? Вопросы приватизации. А еще неизвестно, передали Белавтомат, а дальше как будет? Дальше что будет? Не сработал. Не получилось, или сработал хорошо, продаем, не продаем, что дальше? Александр Ильич, наверное, в общем чохом и не получится. Наверное, не бывает, когда мы речь ведем о ценнейшем продукте в нашей стране. Але ж затрыманне Брыло не звязанае ані са спрэчкамі з Лукашэнкам, ані з цяперашняй працай яго памочнікам. Па нашай інфармацыі, Брыло стаў яшчэ адным фігурантам малочнай справы. Прычына ў яго адносінах са Скітавым, нядаўна арыштаваным кіраўніком бабушкінай крынкі. Прычым затрымалі Ігора Брыло проста на працы. Адразу некалькі крыніц распавялі нам, што днямі па чыноўніка прыйшлі некалькі мужчын спартыўнага выгляду, і больш у свой кабінет ён не вяртаўся. Але як звязаныя Ігор Брыло і Геннадзій Скітаў? Хто такі Скітаў, чыё сапраўднае прозвішча Элькінд, мы расказвалі ў адным з мінулых выпускаў. Калі вы не бачылі, то зараз у правым верхнім куце з'явіцца на яго спасылка. Цяпер жа коротка нагадаем, што і Брыло, і Скітаў родам з Барысава. Абодва пачыналі там свае кар'еры і нават паспелі папрацаваць разам. Нашыя крыніцы кажуць, калі Скітаў кіраваў барысаўскім мясакамбінатам, Брыло быў ягоным падначаленым. Ён працаваў там ветэрынарам пасля заканчэння Віцебскай ветэрынарнай акадэміі. Менавіта адтуль Брыло пайшоў уверх. Спачатку ў галоўныя ветэрынары раёна, пасля ў райвыканкам, Мінсельгаз і нарэшце ў крэсла міністра. Увесь гэты час Брыло захоўваў сяброўскія адносіны са сваім былым начальнікам. Але ж у чым яго вінаваціць? Сяброўства ўсё ж такі не злачынства. Падчас публічнага разносу па малочнай справе Лукашенко кінуў такую фразу пра затрыманага Скітава. Слушайте, звонили в Министерство сельского хозяйства и просили, вы там индикатив не устанавливаете, дайте мы вот тут вот разберемся, распродадим по более низким ценам, а потом установите эти индикативные цены, ниже которых нельзя продавать, так я понимаю. Потом шла продажа. Тут патлумачым, што такое індыкатывы. Гэта мінімальныя цэны, па якіх мясная і малочная прадукцыя могуць прадавацца за мяжу на экспарт. Вызначае іх сваімі пастановамі якраз Міністэрства сельскай гаспадаркі. Цяпер можна суаднесці і часавыя рамкі. КДБ кажа, што займалася малочнай справай з 2020 года і па сённяшні дзень. Увесь гэты час Ігор Брыло займаў у Міністэрстве сельскай гаспадаркі высокія пасады. Спачатку быў першым намеснікам міністра, а пасля і міністрам. Таму падобна, што Брыло вінавацяць у падыгрыванні карупцыйным схемам праз рэгуляванне тых самых індыкатыўных цэнаў. Ці скончыцца затрыманне Ігора Брыло абвінавачваннем і судом, пабачым. Але гісторыя надзвычайная. Затрыманне чыноўніка такога калібра – рэдкі выпадак для Беларусі, дзе словы пра жэстачайшае пакаранне амаль ніколі не распаўсюджваецца на найвышэйшую наменклатуру. Сілавікі рэдка дацягваюцца да топ-чыноўнікаў, таму што арыштоўваць чыноўніка з лукашэнкаўскага кадравага рэестра можна толькі з асабістага дазволу кіраўніка дзяржавы. Значыць, калі КДБшнікі прыйшлі па Брыло, то адмашку даў асабіста Лукашенка. І менавіта ён, а не сілавікі ці суд, будзе вырашаць, які лёс цяпер чакае чыноўніка. Тых жа чыноўнікаў, якіх пакуль не арыштавалі, чакаюць новыя правілы. Беларускія ўлады вызначыліся, як будуць выпускаць за мяжу дзяржаўных служачых, суддзяў і сілавікоў. Проста так на закупы ці яшчэ там куды ўжо не з'ездзіш. Тым, хто мае доступ да дзяржаўных сакрэтаў, трэба будзе прасіць дазвол у начальства. Работнікі міністэрстваў мусяць адпрошвацца непасрэдна ў прэм'ера Галоўчынкі, а вырашаць, ці можна кудысьці з'ездзіць дэпутатам, будуць старшыня Савета Рэспублікі Качанова і старшыня Палаты прадстаўнікоў Андрэй
Бойчанка. Карацей, дазвол будзе патрэбны ўсім чыноўнікам і дзяржслужачым, ад суддзяў да работнікаў у выканкамах. А міністраў і кіраўнікоў сілавых ведомстваў будзе адпускаць за мяжу ўжо сам Лукашенко. Прычым перад паездкай чыноўнікам прыйдзецца пісаць запыт і падрабязна указваць усе дэталі, куды едуць, навошта, па якім адрасе будуць жыць. Новы закон быў падпісаны Лукашэнкам яшчэ ў маі, а цяпер дакумент уступіў у сілу. Тым часам іншыя чыноўнікі заняліся зубамі. Для беларускіх стаматолагаў увялі максімальныя тарыфы на паслугі. Прасцей кажучы, прымусілі панізіць цэны і забаранілі іх павышаць. Некаторыя паслугі сталі заўважна таннейшымі. Напрыклад, лячэнне звычайнага карыеса цяпер не можа каштаваць больш за 86 рублёў, а было 163. Складанае выдаленне зуба абыдзецца максімум у 278 рублёў, а раней было амаль 500. Гэта прадказальны фінал праверак, якія ішлі цягам года. Дзяржкантроль і Мінздароўя абурыліся, што прыватныя клінікі бяруць за свае паслугі надта шмат, таму вырашылі проста прымусіць іх браць менш. Праўда, ці не адаб'ецца гэта на якасці паслуг і матэрыялаў? Падобна, што якраз такі адаб'ецца. Мы пагаварылі з некаторымі медыкамі, і яны да такой ідэі ставяцца скептычна. Яны адзначаюць, што праблема найперш была не ў дарагіх паслугах стаматолагаў, а ў маленькіх зарплатах беларусаў. Таксама ёсць меркаванне, што гэта проста зачыстка рынку. Маўляў, прыватныя клінікі не захочуць працаваць па такіх тарыфах і пачнуць закрывацца. Тады іх месца зоймуць дзяржаўныя. У Пружанскім раёне жонка ледзь не зрабіла мужа інвалідам. Адбылося ўсё выпадкова. Жанчына пераліла хатнюю хімію ў пустую бляшанку з-пад энергетыка. Далей, як у чорнай камедыі. Бляшанку заўважыў муж і доўга не думаючы адтуль сербануў. У выніку прыйшлося выклікаць хуткую. На шчасце, у мужчыны толькі апёк ратавой поласці, але цяпер праўдзівасць гісторыі правярае міліцыя. Беларуская рулетка. Альбо дадому з рыбай, альбо без рыбы і ў морг. Як толькі троху падмарозіла і на рэчках з'явіўся лёд, на яго адразу ж палезлі рыбакі. Тое, што таўшчыня льда часам недастатковая, многіх не засмучвае. Адпаведна, ужо ёсць першыя ахвяры. На возеры Быхаўскага раёна ўжо загінуў малады рыбак. Ён адышоў на 8 метраў ад берага, каб праверыць, наколькі моцны лёд. Але аказалася, што не наколькі. Мужчына праваліўся і патануў. Рыбаку было ўсяго толькі 35 гадоў. Бяда адбылася ў Ляхавіцкім раёне. У вёсцы Сваяцічы жанчына адна гадавала дваіх дзяцей. Прычым аднавяскоўцы адгукаюцца пра яе пазітыўна. Маўляў, яна і не піла, і шмат працавала, каб забяспечыць малых. Але днямі жанчына пайшла на працу і пакінула дзяцей дома без нагляду. Пакуль яе не было, пачаўся пажар. 7гадовая дзяўчынка і 4гадовы хлопчык загінулі ў агні. Чаму адбылася трагедыя і што стала яе прычынай, цяпер высвятляецца. У Бабруйску пенсіянер зарэзаў свайго патэнцыйнага зяця. У госці да 74гадовага мужчыны прыйшла дарослая дачка і яе сужыцель. Усе разам павячэралі, трохі выпілі і разышліся спаць. Але раптам уначы пенсіянер прыйшоў з нажом у пакой, дзе спала дачка, і ударыў яе сужыцеля нажом у спіну. Ад ранення той памёр на месцы. Адразу пасля забойства пенсіянера затрымалі і змясцілі пад варту. Раней судзімасцяў ён не меў, а суседзі характарызуюць яго як спакойнага і ўраўнаважанага. Што стала трыгерам яго буяных паводзін, цяпер будуць разбірацца следчыя. Яшчэ адна трагедыя адбылася ў Мінску. На станцыі Сцяпянка мужчына стаяў на краі платформы ў чаканні свайго цягніка. У нейкі момант ён спатыкнуўся і ўпаў на рэйкі. У гэты момант праз станцыю праехаў хуткасны цягнік. Мужчына проста не паспеў выбрацца і загінуў пад коламі. Толькі ў Мінску гэта ўжо 4-ты трагічны выпадак на чыгунцы за гэты год. Чыноўнікі зноў папярэджваюць беларусаў, што цэны вырастуць. Дакладней як. Чыноўнікі пра цэны нічога не кажуць, але прагназуюць, што пад канец года паскорыцца інфляцыя. А гэта пацягне за сабою і рост цэнаў. Што канкрэтна падаражае і наколькі, дакладна сказаць пакуль цяжка, але хутчэй за ўсё падрастуць цэны на прадукты. Таму можаце пачынаць закупацца на святы ўжо цяпер. Выкладчыцу інстытута бізнесу БДУ затрымалі сілавікі. Святлана Яскевіч, эксперт і практык у галіне інфармацыйных тэхналогій, электроннага навучання і камп'ютарнай графікі. Цяпер сілавікі апублікавалі з ёй відэа. У роліку Яскевіч кажа, што размяшчала ў садсетках пратэсную сімволіку, а таксама абмяркоўвала магчымасць удзелу ў несанкцыянаваных мерапрыемствах. Але ў якім статусе выкладчыца і па якім артыкуле яе вінавацяць, пакуль інфармацыі няма. А ў Гомелі зноў прайшла зачыстка.
За падпіскі і каментары ў соцсетках сілавікі затрымалі як мінімум 6 чалавек. Усіх прымусілі зняцца ў відэа. Таксама сілавікі пахваліліся ролікам, як жорстка хапаюць людзей проста на вуліцах горада, а аднаго з затрыманых прымусілі сказаць на відэа, што ён быў затрыманы, цытата, бліскуча. Самы папулярны беларус у свеце пайшоў працаваць на расійскае тэлебачанне. Блогер Улад Бумага, які мае больш за 40 мільёнаў падпісчыкаў у Ютубе, стане вядучым шоу на канале СТС. Прычым, магчыма, ён будзе весці адразу некалькі перадач. Падрабязнасцяў пакуль не раскрываюць, але гэта дакладна будзе шоу не пра палітыку ці актуальныя падзеі. Магчыма, нешта для дзяцей альбо падлеткаў, бо менавіта яны галоўная аўдыторыя Улада Бумагі. Бумага, які зарабляе мільёны даляраў, даўно супрацоўнічае з расіянамі і не выказваецца пра праблемы. Ён маўчаў і пра пратэсты ў Беларусі, і пра рэпрэсіі пасля іх. Ані слова не сказаў Улад і пра вайну. Цяпер вось атрымаў своеасаблівыя дывідэнды за сваё маўчанне. Ну і напрыканцы добрая гісторыя. У Смалявіцкім раёне проста на дарозе паміраў сабака. Жывёла ляжала каля трасы некалькі дзён і падобна, што яна трапіла пад аўтамабіль. Але ж сабаку заўважылі дзве жанчыны з мясцовай вёскі. Яны адвезлі яго да ветэрынараў у Мінск і нават аплацілі дарагую аперацыю. За ўсё пра ўсё аддалі вялікія грошы, амаль 5000 рублёў. Але ж сабака выжыў і, магчыма, нават зноў зможа бегаць. Дарэчы, выратаваны сабака аказаўся дзяўчынкай. Ёй далі мянушку Шэры, і калі не знойдуцца гаспадары, то жывёла застанецца жыць у адной са сваіх ратавальніц. Вось такія навіны серады. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.